Працяг кампаніі за чыстае паветра Новапалоўску мы праводзілі відэаздымкі наваколле каля завода Палімір, вытворчае аб'яднанне Нафтан. Там няма ніякіх знакаў, которые забаранялі бы рабіць фото ці відэаздымку. Але нягледзячы на это, супрацоўнікі аховы завода Палімір выскочылі з праходной і спрабавалі затрымаць відэааператарку Таццяну Мастыкіну. Что у нас нельзя на проходную, на каждую місію. Мы на проходную я не ходим. Мы там никогда и не были. Ваше патрабаванне зараз чым не падмацавана. І пасля яны выклікалі старэйшаго па змені, который пад'ехаў, і яны прад'яўлялі дзіўныя прэтэнзіі, навошта мы здымаем каля заводу. Территорию завода снимать запрещено. Территорию завода. А мы не на территории завода. Но все равно дороги. Вы находитесь возле территории завода. Что? Что здымки забаронена, але не змаглі прад'явіць ніводнага нарматыўна-правога акта, дзе бы было прапісана, што забаронена рабіць відэаздымку каля завода Палімір. Гонука ёсць напісана на КПП знімаць ці запрещено. Што раз няма ніякіх нарматыўных дакументаў, няма забараняючых знакаў, іх дзеянні былі нейкім адсебяцінай па сутнасці. Ну, это было перавышэнне паўнамоцтваў.